У эфіры Белсату кароткі выпуск навінаў серады 1 лістапада. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Беларусы ў пазыках. Нацыянальны банк паказаў статыстыку крэдытных запазычанасцяў беларусаў перад банкамі. На конец верасня беларусы былі вінныя банкам больш за 19 мільярдаў 300 мільёнаў рублёў, ці болей за 6 мільярдаў долараў США. У параўнанні з аналагічным перыядам мінулага года аб'ём вырас на 17%, ці на 2 мільярды 800 мільёнаў рублёў. Запазычанасці па спажывецкіх крэдытах выраслі амаль на траціну і склалі больш за 6 мільярдаў 300 мільёнаў беларускіх рублёў. Дмітрый Шаўцоў працягне выконваць абавязкі генеральнага сакратара беларускага Чырвонага крыжа. Праз гэта сяброўства беларускай арганізацыі ў міжнароднай федэрацыі таварыстваў Чырвонага крыжа і Чырвонага паўмесяца будзе прыпыненая. Беларускі Чырвоны крыж пазбавяць міжнароднага фінансавання. Раней арганізацыя адзначалася ігнараваннем гвалту з боку сілавікоў і катаванняў беларусаў у турмах пасля падзеяў 2020 года. З пачаткам поўнамаштабнай расійскай агрэсіі супраць Украіны кіраўнік беларускага Чырвонага крыжа Дмітрый Шаўцоў падтрымаў вываз украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый. Пагражаў краінам захаду ядравой зброяй і нават пазаваў на фота з нашыўкаю Z, сімвалам расійскай агрэсіі. У пачатку кастрычніка за парушэнне асноўных прынцыпаў руху, палітыкі добрасумленнасці і неправамернае выкарыстанне сімволікі арганізацыі, Міжнародная федэрацыя таварыстваў Чырвонага крыжа і Чырвонага паўмесяца запатрабавала адхіліць Шаўцова ад пасады. Тым часам у Менск прыбыла ўпаўнаважаная ў справе правоў дзіцяці пры прэзідэнту Расіі Марыя Львова-Бялова. Падчас сустрэчы з расійскім амбасадарам у Беларусі Барысам Грызловым яна абвінаваціла Захад у перакручванні фактаў пра ўкраінскіх дзяцей і падзякавала Беларусі за дапамогу. Нагадаем, Міжнародны крымінальны суд выдаў ордэр на арышт прэзідэнта Расіі Владзіміра Пуціна і ўпаўнаважанай у справе правоў дзіцяці Марыі Львовай-Бяловай праз практыку дэпартацыі ўкраінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў. Аналагічнага рашэння дабіваюцца беларускія дэмакратычныя сілы ў дачыненні Александра Лукашэнкі і прадстаўнікоў ягонага рэжыму. У Беларусі пачалі правяраць сістэму рэагавання на акты тэрарызму. З 1 до 3 лістапада правяранне ладзіць Савет бяспекі. Які менавіта захады сілавікоў чакаюць беларусаў, не паведамляецца. Аднак у афіцыйнай заяве сакратарыяту Савета бяспекі папярэджваюць пра магчымыя перамяшчэнні вайсковай тэхнікі ды асабовага складу, а таксама часовых абмежаваннях дарожнага руху. Такое правяранне ладзілі і летась у снежні. За забойства бацькамі сына ў Слуцку пакаралі 28 службовых асобаў. Пра гэта павёў намеснік прэм'ер-міністра Ігор Петрышэнка. Ён не паведаміў, каго канкрэтна і якім чынам пакаралі за бяздзейнасць, што прывяла да смерці трохгадовага Сямёна. Сёлета ў студзені яго да смерці збілі бацькі, нанёсшы прынамсі 9 удараў, 7 з якіх у галаву. Паводле следства, бацькі рэгулярна збівалі і катавалі трохгадовага сына, не кармілі яго. Сацыяльныя службы ведалі пра стан дзіцяці, але ніякіх захадаў не зрабілі. 19 кастрычніка Менскі абласны суд прызнаў Александра і Настасю Таратутаў вінаватымі ў катаванні і забойстве з асаблівай жорсткасцю. Маці Сямёна пакаралі 25 гадамі зняволення. Бацьку прысудзілі найвышэйшую меру – смяротнае пакаранне. Прэзідэнт США гатовы пакласці вета на пастанову пра вайсковую дапамогу толькі Ізраілю, без Украіны. Пра гэта заявілі ў Белым доме. У панядзелак рэспубліканцы ў палаце прадстаўнікоў Кангрэсу США унеслі прапанову тэрмінова вылучыць грошы на вайсковую дапамогу толькі Ізраілю. Калі ўсё ж гэтая прапанова рэспубліканцаў пройдзе абедзве палаты Кангрэсу, Байден накладзе на яе вета. На мінулым тыдні прэзідэнт США ўнёс у Кангрэс праект пакету вайсковай дапамогі адразу на больш як 100 мільярдаў долараў, з якіх прыблізна 60% прызначаліся ўкраіне, астатнія Ізраілю, Тайваню ды іншым харуснікам США. Акрамя таго, плануецца, што кіраўнік дзяржаўнага дэпартаменту США Энтані Блінкен прыляціць у пятніцу ў Ізраіль ужо з трэцім візітам з моманту нападу Хамасу. Ён плануе сустрэцца з прэм'ер-міністрам Беньямінам Нетаньяху ды іншымі афіцыйнымі асобамі Ізраілю, а пазней наведаць іншыя краіны рэгіёну. У Гомлі знайшлі косткі старажытнага бізона. Са знаходкаю пашчасціла вадалазам-ратавальнікам, якія трэнаваліся на рацэ Сош. Падчас пагружэння ў іл на глыбіні некалькіх метраў яны знайшлі два прадметы, падобныя да костак. Іх аднеслі адмыслоўцам, якія вызначылі, што косткі належалі бізону, які мог жыць на Гомельшчыне 10-20 тысячаў гадоў таму.
Саудовская Аравия стане гаспадыню чэмпіянату свету по футболе 2034 года. Адзіны канкурэнт аравійцаў, Аўстралія, учора адклікала сваю заявку на правядзенне мундыялю. Атрыманне Саудовскай Аравіі права правесці турнір выклікае пратэст сярод праваабарончых арганізацыяў. У гэтым бачаць спробу краіны, якую вінавацяць у шматлікіх фактах парушэння правоў чалавека, абяліць сваю рэпутацыю праз спорт. І гэта ўсе навіны ў дзённым кароткім выданні. Заклікаю, пры умове, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выпускам, каб ён трапіў да як мага большай колькасці гледачоў. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровым эфіры «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».